Евангелие паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: «Вось я пасылаю вас, як авечак паміж ваўкоў. Таму будзьце разважлівыя, як змеі, і простыя, як галубы. Асцерагайцеся людзей, бо вас будуць аддаваць у суды і ў сінагогах сваіх будуць біць вас. Павядуць вас да намеснікаў і да каралёў за мяне дзеля сведчання перад імі і язычнікамі. Калі ж будуць выдаваць вас, не турбуйцеся, як або што сказаць, бо дадзена будзе вам у тую гадзіну, што сказаць. Бо не вы будзеце гаварыць, а дух айца вашага гаварыць будзе ў вас. Брат выдасць брата на смерць, і бацька – дзіця. І паўстануць дзеці супраць бацькоў і заб'юць іх. Усе будуць ненавідзець вас за імя маё. Але той, хто вытрывае да канца, будзе збаўлены. Калі вас будуць пераследаваць у гэтым горадзе, пераходзьце ў другі. Сапраўды кажу вам, што не пройдзеце гарадоў Ізраэля, як прыйдзе Сын чалавечы».